У Магілёве праходзіць 16-я рэспубліканская міжатраслевая спартакіяда прафсаюзаў. На працягу 3 дзён гульні прафсаюзаў радзяцца на 6 спартыўных пляцоўках абласнога цэнтру. Сёлета удзел у спартакіядзе бяруць 20 зборных. Прадстаўнікі жыллёва-камунальнай гаспадаркі, работнікі хімічнай прамысловасці, медыкі, будаўнікі, связісты. Адным словам, алімпійскія гульні беларускіх прафсаюзаў. І настрой у кожнага тут баявы. Первое место будем заниматься. Какое еще? Почему мы просто так приехали? Мы приехали с хорошим настроением и хотим выиграть. И только выиграть. Больше ничего. Апошні раз падобныя спаборніцтвы праходзілі ў Магілёве 12 год таму. За гэты час у абласным цэнтры пабудавалі некалькі вялікіх спартыўных аб'ектаў, сталі больш маштабнымі і самі гульні прафсаюзаў. Аднак нават унушальны спартыўны комплекс «Алімпіец» не змог прыняць на цырымоніі адкрыцця ўсіх жадаючых. Ну, кто-то участвует, уже идут соревнования, кто-то на трибунах находился. Просто была такая договоренность. Ну и учитывая, конечно же, размеры дворца, чтобы, ну скажем, было более удобно зрителям. Усяго удельников финальных спаборництв амаль 1000 человек. Гулять у 10 видах спорту, а сама спартакиада проходит на 6 спортивных пляцовках областного центра. Андрей Шуляк, Александр Тарасов, Новинный регион.